Дорогие сябры, меня зовут Игорь Борисов, я старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамады. Хочу вас проинформовать, что на дадзены момент створена петиция на сайте Petition.by за отставку министра адукации Игоря Карпенко. На дадзены момент уже подписалось каля 5000 человек. И я хочу сказать, что эта колькасць подпісаў была собрана ў рэкордныя 5 дзён, і дынаміку петыцыі вельмі станоўчая, потому что люди, мы с вами стали сведкамі неэффектыўнай працы не толькі міністра, але і ўсяго міністэрства. Як у народзе кажуць, рыба гніе з галавы. Мы бачым, што цалкам правалена арганізацыя дыстанцыйнай адукацыі. Мы бачым, што настаўнікі на дадзены момант сутыкнуліся з двойной нагрузкай. Яны спачатку павінны вучыць тыя некалькі чалавек, якія ходзяць на заняткі ў класы, а пасля правяраць класныя і дамашнія работы тых, хто не прыйшоў у школу. Гэта займае фактычна ўвесь дзень працы. Бацькі, мы з вами, бацькі, таксама сталі настаўнікамі, бо мусім кантраляваць не толькі выкананне дамашніх, але і класных работ. Мы бачым, што сістэма вось гэта Moodle, якая мусіла запрацаваць, яна так і не запрацавала. Не створана ніякіх фільмаў, ніякіх ролікаў, выкладчыкаў, настаўнікаў адносна навучальнага працэса. То бок не карыстаюцца ніякімі сучаснымі сродкамі, напрыклад, для арганізацыі канферэнцыі, Zoom. То бок поўны бардак, адсутнасць лінейнай пазіцыі, адсутнасць увогуле пазіцыі, потому что міністр хістаецца, бо спачатку ён сказаў не ідзем у школу, потым прэзідэнт сказаў ідзем у школу, потым ён сказаў, значит, ідзем у школу. То бок у чалавека няма нармальнай, адэкватнай пазіцыі. На мою думку, што мусіла быць зроблена ва умовах каранавіруса дзеля таго, каб гарантаваць бяспеку дзецям, гарантаваць бяспеку настаўнікам, супрацоўнікам. Першае, все павінны былі застацца дома, бо мы ведаем, што людзі ва ўзросце ад 60 з плюсам, яны трапляюць у групу рызыкі. І мы ведаем, што шмат настаўніц, настаўнікаў, выкладчыкаў, таксама тэхперсанала ў школах, універсітэтах, яны акурат знаходзяцца ў гэтым узроўні. І тое, што дзеці, школьнікі, студэнты, яны ходзяць на заняткі, гэта акурат такі паказвае на тое, што патэнцыйна яны могуць распаўсюджваць гэты вірус. Па-другое, павінна была быць арганізавана, на маю думку, дыстанцыйнае навучанне праз розныя онлайн-канферэнцыі, праз запісы ролікаў настаўнікаў. Гэтага нічога не было зроблена. Міністэрства адукацыі мусіла правесці апытання ў наяўнасці тэхнічных сродкаў для арганізацыі дыстанцыйнага навучання, апытаць, ці ёсць планшеты, ці ёсць кампутары, ці ёсць ноутбукі, ці ёсць смартфоны, праз якія можна глядзець відэа і ладзіць канферэнцыі. А ў тых, у каго няма, выдаць ім гэтыя тэхнічныя прылады. Таксама, на маю думку, калі у такой сітуацыі апынуліся, то варта было думаць таксама пра забеспячэнне бясплатным інтэрнэтам усіх тых, хто знаходзіцца на дыстанцыйным навучанні. Таму што гэта таксама дадатковыя траты для сямейнага бюджэту. І гэта таксама вельмі балючая б'ецца. І в цэлым мы бачым, што наша, аказваецца, сістэма адукацыі, яна зусім не лічбавая, яна зусім не ў стане рэагаваць на імгненныя выклікі сучаснасці. І пытанне, ці можа гэтае міністэрства адукацыі існаваць у такім выглядзе, які зараз ёсць. Я мяркую, і ўжо каля 5000 чалавек, якія падпісаліся за адстаўку міністра, што не. Міністр мусіць пайсці ў адстаўку, міністэрства мусіць быць рэфармаванае. Прынцыпы адукацыі, яны павінны таксама быць змененыя. Мы бачым, што жыццё нас фактычна падзяліла на дзве эпохі, на два часы. Да каранавіруса і пасля каранавіруса. То, што было да старту пандэміі каранавіруса, гэта вот такі рудымент савецкай сістэмы, які працягваў існаваць з невялічкай
долей, значит, адрознення, скажем, на 20-25% от того, что было ў савецкай сістэме, і гэта функцыянавала па накатанай. Але сутыкнуўшыся з новымі выклікамі, з новымі хібамі, мы бачым, што гэта сістэма цалкам неэфектыўна і яе варта мяняць. Калі ласка, подписывайте петыцыю і давайте разам мяняць нашу сістэму адукацыі. Я таксама больш чым упэўнены, што настаўнікі павінны быць больш прывілегіраваныя, чым на дадзены момант. Тым часам ужо ёсць нефармальная інфармацыя, што ў бюджэце няма сродкаў і ўжо ідзе гутарка пра тое, каб скараціць ім зародкі, не ўзвысіць за тое, што яны атрымалі двойную нагрузку падчас адукацыйнага працэса, які зараз адбываецца, а наадварот скараціць. І я мяркую, што адным з вынікам, як кажуць, пасля этого коронавіруса, пасля крызіса, мусіць стаць з'яўленне арганізацыі настаўнікам, грамадскай арганізацыі настаўнікам, можна і назваць настаўніцкі звяз, настаўніцкі саюз, дзеля таго, каб настаўнікі, не хтосьці там зверху дыктаваў, як трэба, а настаўнікі, якія канкрэтна працуюць з дзецьмі, са студэнтамі, выкладчыкі, яны мусілі казаць, як гэта трэба рабіць, што трэба рабіць, як мусіць выглядаць адукацыйны працэс, як яго лепш зрабіць і дзеля найбольшай эфектыўнасці. І наше міністэрства, а таксама розныя райвыканкамы, гарвыканкамы, аддзелы адукацыі, якія так, яны павінны дапамагаць у тэхнічным забеспячэнні замест таго кантроля і розных кшталтаў спагнанняў, якія яны зараз арганізоўваюць, у тым ліку праверкі, якія яны робяць. Таму я заклікаю яшчэ раз падпісвацца за петыцыю і думаць у першую чаргу для настаўнікаў, каб у Беларусі з'явілась падобнага кшталту арганізацыя, якая бы стала суб'ектам працэсу, якая магла ўздзейнічаць на прыняцце рашэння. Дзякую вам за ўвагу.